Быў у Беларусі адзін праект, з якога выйшлі сапраўдныя зорачкі. Ці памятаеце вы яго? Не? Тады сёння ў мяне для вас будзе шмат цікавостак пра шмат пакутны беларускі шоу-біз, яго герояў і злодзеяў. Шмат каго з гэтых артыстаў у маладосці вы нават не пазнаеце, настолькі гэта было даўно, але гарантую, будзе вельмі цікава. Гатовыя? Тады пачынаем! У сярэдзіне нулявых беларуская поп-музыка перажывала моцны крызіс. Ладно, яна яго перажывае ўсё сваё няшчаснае жыццё, але тады яна яшчэ і моцна састарылася. Калі перабіраць плюс-мінус маладых зорачак беларускай эстрады, то карціна будзе не вельмі пераканаўчая. Ну так, Хлястоў, Саша Нема, Ціні Талкай, Алеся, псіхалагічны ўзрост усяго гэтага хараства круціўся недзе вакол тусоўкі, прысвечанай 60-годдзю начальніка ў заводской сталоўцы. Я тебе говорю, сын, ты еще такой салага зеленый, а ты мне, папа, ты олд. У гэты ж час расійскае тэлебачанне вырульвала з прыкладна такога ж піке, дзякуючы паспяховым франшызам песенных конкурсаў. Прыдумваць сваё было занадта складана, да і традыцыі такой ніколі не было. Таму магутныя расійскія прадусеры ўзялі за аснову два суперпапулярных у свеце фарматы. Першы — праект нідэрландскай кампаніі Endemol пад назвай Star Academy. Шоу запускалася па ўсёй Еўропе, пачалося ў Францыі, пасля была Гішпанія і так далей. І ў выніку праз год праект уварваўся на расійскае тэлебачанне ў выглядзе фабрыкі звёзд. Круто ты попал на ТВ, ты звезда. Глядзелі шоу плюс-мінус усе, бо фармат сапраўды спалучаў шмат розных элементаў, якія трымалі ўвагу. Гэты рэаліці-шоу і элемент спаборніцтва і свежая кроў. А пасля быў яшчэ і народны артыст, якога спісалі ўжо з брытанскага рэаліці-шоу Pop Idol. Там ужо падключаліся рэгіёны, былі магутныя кастынгі, ну і адпаведныя рэйтынгі. Yo, it's rock hard. Беларусь увесь гэты час харчавалася выключна імпартам. Расійскія тэлеканалы ставілі рэйтынгавыя рэкорды і збіралі грошыкі. А наш шоу-біз глядзеў на гэтыя экраны вачыма пабітага сабачкі, якога выставілі на мароз, а самі ядуць аліўе. Трагедыя была відавочнай. Магутны дэфіцыт новых твараў, неверагодная залежнасць ад расійскага рынку, ну і грошыкі, вядома. З тых часоў мала што змянілася, але менавіта ў 2005 годзе адбылася спроба выправіць гэтую сітуацыю. Спачатку пакажу вам вось гэта фота. Як спрадвек казалі ў нас на Барысаўшчыне, choose your fighter. Рэальна, выбірайце персанажа, за якога будзеце заўзець цягам гэтага выпуску, а я вам пакажу пераможцу і што з ім стала. Бо гаворка сёння будзе пра праект, з якога выйшлі сапраўдныя беларускія зорачкі. Самы паспяховы ў гэтым плане праект беларускага тэлебачання. 20 год таму гэтая прадусарская машына спрацавала ці не адзіны раз. Заварыце сабе смачнай кавы. Падтрымайце Міністэрства культуры на Баймі і кофе. Зараз будзе вельмі цікавая гісторыя. Я ўжо прыносіў вам выпуск пра Александра Ціхановіча, чалавека, які быў сапраўдным рухавіком на будоўлі беларускага шоу-біза. Недзе атрымлівалася, недзе не вельмі, але імпэт і вера ў светлую будучыню Александра Рыгоровича былі настолькі магутныя, што хапала на ўсіх. Обламал немало веток, наломал немало дров. У 2005 годзе ён быў музычным кіраўніком тэлеканала СТВ, што б гэта не значыла, і аднойчы прыйшоў з ідэяй зрабіць сваё беларускае рэаліці-шоу. Спісвалі яго з народнага артыста. Народны артыст быў спісаны з Pop Idol, то бок ідэя была не тое, каб дужа аўтэнтычная, але лепш рабіць нешта, чым нічога. Галоўнае, наш звёздны дилижанс адрозніваецца тым, што ён наш, беларускі, і хацелася б, каб на нашай эстрадзе з'явіліся новыя яскравыя імёны. Калі нават зазяе адна зорка, мы выйгралі. Кіраваць праектам стала дачка Ціхановіча Анастасія. І ўжо зусім хутка былі абвешчаныя кастынгі амаль ва ўсіх буйных беларускіх гарадах. Каб вы разумелі, наколькі бясконцыя беларускія таленты скіслі ва ўмовах ізаляцыі, толькі ў Гомелі на праслухоўванне прыйшлі каля 7 сотень чалавек. Умова была простая і шляхетная. Трэба было праспяваць беларускую песню акапэла. У выніку ад бясконцай купалінкі сябры адборачнай камісіі паціху ехалі глуздам. Карацей, зрабіць з гэтага хаоса нешта цікавае і прадказальна паспяховае было даволі складана, але Ціхановіч падключыў хіба ўсе сувязі, якія толькі меў, а меў ён іх
багата. Я задумаў аб'яднаць для гэтага ўсіх музычных прадюсераў Беларусі. Таксама дамовіўся, што ў майстар-класах прымуць удзел зоркі расійскага шоу-бізнесу, напрыклад, Бары Алібасаў і Юрый Нікалаеў, з якім мы, дарэчы, разам служылі ў арміі. Ёсць магчымасць прыцягнуць да працы з кансурсантамі і зорак замежнай эстрады. Наогул усіх артыстаў, якія будуць падчас нашага праекту на гастролях у Беларусі, мы пастараемся ў ім задзейнічаць. У выніку праз боль і кастынгі журы адабрала 14 фіналістаў праекту, якія паехалі ў беларускі санаторый дыхаць свежым паветрам, пісаць песні і смачна есці. Сур'ёзна, калі верыць водгукам пра звёздны дилижанс, умовы для канкурсантаў былі сапраўды курортныя. Не хапала хіба толькі электрафарэзу і кіслародных кактэйляў. Вось успаміны адной з канкурсантаў. На конкурсе звёздны дилижанс моцна паправілася. Рэальна была кабанчыкам. Нас там кармілі па 3 разы на дзень. У выніку я стала важыць 58 кілаграмаў. Цяпер 49 кіло. Першае, што сказаў мне мой цяперашні прадюсер, трэба худнець, тоўстая дзяўчынка. Ці здагадаецеся, пра каго ідзе гаворка? Пішыце свае варыянты ў каментарах. Я вам пасля выдам усе імёны і прозвішчы. А зараз важная абвестка. Сябры, ужо 27 лістапада адбудзецца новы канцэрт на Сепультуры Alive. Гэтым разам для вас выступіць культавы гурт «Разбітае сэрца пацана». Гэта канцэрт у Беларусі, таму што ён для беларусаў і беларусак па ўсім свеце, але ў першую чаргу для тых, хто не мае магчымасці трапіць на канцэрт любімага гурта. Я заклікаю вас падтрымаць гэты канцэрт і набыць на яго сімвалічныя квіткі. Зараз Сепультура Alive існуе без фінансавай падтрымкі, і толькі ад вас залежыць, ці будзе працягвацца гэты праект. Такім чынам вы падтрымаеце не толькі каманду, якая працуе над здымкамі, але і саміх музыкантаў, якія маюць не так шмат магчымасцяў зарабляць сваю творчасць у эміграцыі. Шукайце спасылку апісання гэтага відэа. Набывайце сімвалічныя квіткі на імпрэзу і да сустрэчы 27 лістапада ў 21:00 па Менску. Каб вы разумелі магутны кантраст з расійскімі рэаліці-шоу, вось вам успаміны яшчэ адной канкурсанткі звёзднага дилижанса, якая пасля паперлася ў «Хачу Віагру» і страшна там пакутвала. Арганізацыя праекту «Хачу Віагру» была на мяжы чалавечых магчымасцяў і выжывання. Вельмі шмат засталося за кадрам. Адзін з тураў доўжыўся 2 сутак, працягваліся здымкі. Мы самі ў гэта не паверылі. Проста 2 сутак без сну, без ежы, у максімальнай нервовай напрузе. Я думаю, што з аднаго боку гэта ўсё нагняталася спецыяльна, таму што гэта ўсё ж такі рэаліці-шоу і патрэбныя рэйтынгі. Калі ўсе добрыя, выспаліся, прыгожыя, гэта не цікава. Натуральна, нас правакавалі на нейкія ўчынкі, на нейкія скандалы. Быў у мяне ў нейкі момант зрыў, хацелася просто сабрацца і пайсці. Проходят за днями, друг друга меняя солнце и проливные дожди. За собой оставляю, напоминая о звезде, что на небе ночном горит. И прогоняя грусть, нас приглашает в путь. Магчыма, санаторныя і лагодныя умовы ў Беларусі спрацавалі, але і таймінг праекта быў адпаведны. Ён доўжыўся 7 месяцаў. За найлепшых артыстаў галасавалі гледачы, прычым рэальныя гледачы, без накрутак і фаварытызму. У чаусах зладзілі цэлую інфармацыйную кампанію, каб падтрымаць сваю канкурсантку. Мяне ўсе вельмі падтрымліваюць. Ярчэй за ўсё гэта было відаць у часы звёзднага дилижанса. За мяне галасавалі толькі таму, што я чавуская. Можна было з аднаго тэлефона тэлефанаваць 100 разоў, і людзі трацілі шалёныя грошы, каб мяне падтрымаць. Зусім незнаёмыя бабулі падыходзілі да мяне і казалі: «Дзетачка, я ж за цябе галасавала». Праект атрымаўся настолькі лампавы і бюджэтны, што цяпер глядзець яго можна хіба з пункту гледжання гістарычнай каштоўнасці. Проста зацаніце ўзровень прадакшана на тэлеканале СТВ і харызму вядучай. Здравствуйте, дорогие поклонники звездного дилижанса! Как вы прекрасно знаете, в прошлую пятницу завершился последний отчетный концерт 4 оставшихся участников нашего проекта. Яшчэ адзін цікавы момант. Усе выступы адбываліся без фанеры. Гукарэжысёры тэлебачання спецыяльна для гэтага праекту навучыліся рабіць так, каб жывое выкананне ў эфіры гучала прыстойна. Пасля гэтыя гукарэжысёры адкаціліся да завадскіх наладаў, але гэта ўжо зусім іншае пытанне. Галоўнае, што менавіта тады гледачы бачылі і слухалі канкурсантаў звычайнымі людзьмі. Выглядала гэта часам даволі смешна. Зацаніце самі. Все, что нужно в букваре, это родина моя. И девчонки во дворе, это родина моя. Пусть идут дожди, прошлых лет от них не жди.
Дзённікі праекта таксама былі дастаткова нечаканымі. Можна было ўбачыць і пачуць там самыя неспадзяваныя рэчы. Вось, напрыклад, троху шансончыка ў якасці аператыву. Ну дык вось, у фінале звёзднага дилижанса удзельнічалі 14 канкурсантаў. Вы дакладна ведаеце некаторых рабят на гэтым фотаздымку, але я яшчэ троху патрымаю інтрыгу. Многие ожидали, что уже в пятницу вечером будут названы имена тройки победителей. И тем не менее этого не произошло. Организаторы проекта решили продлить интригу и все тайны раскрыть лишь на заключительном концерте. Бо трыа пераможцаў на фоне гэтых імён выглядала вельмі нечакана. Вось яны. Трэцяе месца Зміцер Кароль з Пінску. Другое месца Віталь Сычоў з Гомеля. Першае месца Зміцер Карпінчык з Кобрана. Пра яго я вам абавязкова распавяду, і вы моцна здзівіцеся, узорку якіх маштабаў вырас гэты 20гадовы хлопчык. А тады ён атрымаў галоўны прыз – запіс сольнага альбома і вандроўку на дваіх у Чэхію. Сольны альбом давялося чакаць аж на 5 гадоў, а ў Карлавых Варах, я ўпэўнены, Дзіма добра аздаравіўся і адпачыў. Галоўнае вось што. Сярод канкурсантаў былі сапраўды магутныя артысты, якіх вы дакладна ведаеце. Верыце? Ну тады вось вам доказы. Памятаеце, я вам распавядаў пра дзяўчынку, якая набрала вагу падчас звёзднага дилижанса. Ну дык вось. Гэта малодзенькая Аня Шаркунова, якая пачынала сваю кар'еру акурат на гэтым конкурсе. Тады на яе звярнуў увагу прадусар Уладзімір Кубышкін, і яны пачалі працаваць разам. Дапрацаваліся да магутнай прапановы з Расіі, але Аня адмовілася. Апошняя прапанова – адкрываць алімпіяду ў Сочы. Некалькі разоў мы ездзілі ў Маскву на перамовы з людзьмі, якіх толькі па тэлевізары бачылі. Яны да шоу-бізнесу не маюць ніякага дачынення. Гэта вельмі ўплывовыя людзі. Бюджэт быў такім, што проста ў галаве не ўкладваецца. Яны маніторылі постсавецкі рынак, ім патрэбна была прафесійная артыстка з рэпертуарам, якая можа адразу выйсці на сцэну і працаваць. Калі б мне сказалі пра гэта гадоў 10 таму, я была б шчаслівая, а зараз ужо хачу пажыць для сябе. Шаркунова стала адной з самых яскравых і запамінальных спявачак у беларускай поп-музыцы. Але з часам яе кар'ера замарудзілася. Аня вырашыла сапраўды пажыць для сябе. Яна не дае канцэртаў і зрэдку выпускае новыя песні. Вось вам зусім свеженькая, словная маленькі. Зацаніце, якая прыгажосць. Аня заўсёды была прыгожай лялечкай. Я глядзела на яе, вывучала. Ува мне ёсць такая штука. Я ў асноўным тусуюся з хлопцамі і магу ацаніць дзяўчыну з пункту гледжання жаночай прывабнасці не горш за мужчыну. Гэтая прыгожая, гэтая сімпатычная, а ў гэтай такая ўнутраная прыгажосць, што зацямніць любую постаць. Я не баюся вучыцца ў іншых, браць нешта сабе. З Аняй Шаркуновай мы жылі ў адным пакоі. Памятаю, як яна ўвесь час худнела, сидзела на дыеце з аднаго кефіру. Гэта ўспаміны пра звёздны дилижанс яшчэ адной фіналісткі. Гэтая 16гадовая дзяўчынка прыехала рабіцца зорачкай з маленькага райцэнтру на Магілёўшчыне. Памятаеце, я вам казаў, што падтрымлівалі яе ўсе чавусы. Ну дык вось, гаворка ідзе пра Кацю Іванчыкаву. У не такой аддаленай будучыні вакалістку гурта Айова, якая падбіла магілёўскіх хлопцаў паехаць у Расію і там зрабіла магутную кар'еру. Праз некалькі гадоў Іванчыкава ўзгадвала пра гэты досвед і была вельмі ўдзячная Ціхановічу. На звёздным дилижансе я сябе шукала, была няўпэўненай, і там мне сустрэўся выдатны мужчына, які паверыў у мяне. Гэта Александр Ціхановіч. Ён вельмі чысты чалавек па энергетыцы. Ціхановіч проста глядзеў на мяне па-бацькоўску, і я верыла ў свае сілы і ішла далей. На звёздным дилижансе яна выглядала вельмі смешна. Звычайны падлетак, які вось толькі-толькі робіць свае першыя крокі. Чавусы тады магутна падтрымалі сваю канкурсантку, але гэтага не хапіла, каб перамагчы. Але быў, дарэчы, яшчэ адзін вельмі цікавы ўдзельнік звёзднага дилижанса. Ён не трапіў у самы фінал, і гэта на самой справе сапраўдная таямніца праекту. Да і пазнаць яго на гэтых фота дастаткова складана. Але праз пару гадоў ён зробіць проста ашаламляльную кар'еру. Натуральна, гаворка пра калдуна малодшага. Так, ён таксама ўдзельнічаў у праекце Ціхановіча, а праз год перамог у расійскай фабрыкі звёзд і паехаў ад Беларусі на Еўрабачанне і заняў там 6е месца ў фінале. Што цяпер адбываецца з калдуном, вы ведаеце.
А калі не ведаеце, то не буду псаваць вам настрой. Дык а што за лаўрэатамі? Віталь Сычоў і Зміцер Кароль пакаталіся па славянскіх базарах і расчыніліся на бясконцых прасторах расійскага шоу-бізнесу. Недзе там цялёпаюцца і цяпер. На паверхню не паказваюцца. А вось з Карпінчыкам усё нашмат цікавей. Гэты 20гадовы хлопец прайшоў за гады кар'еры пакручасты шлях. Працаваў у камандзе з Кубышкіным і Шаркуновай і аб'ехаў з гастролямі ўсю Беларусь. Падаю лісцямі. Напісаў шмат песень для расійскай папсы. У тым ліку шэдэўр на ўсе часы «Твои губы всего лишь чужой рот». Твои губы всего лишь чужой рот. Ну і ў выніку, праз 20 гакам гадоў прыйшоў да сапраўднага поспеху са сваім галоўным хітом. Боже, дай здоров'я, бацька дарагі, будзе Украіны хлеб і пірагі. Карацей, вы зразумелі. Галоўная таямніца перамогі з'явілася праз некалькі гадоў, калі кіраўніца праекту Анастасія Ціхановіча напісала ў соцсетках загадкавы пост. Аднойчы, гадоў 30 таму, я паверыла ў аднаго хлопчыка з Кобрана, які вельмі хваляваўся, што не стане зоркай. На тым вырашальным конкурсе я дазволіла яму праспяваць другі дубль, які стаў для яго залатым. Ён тады сказаў, што дасць рады, і даў. Сёння Герман Тітоў – паспяховы аўтар і спявак, а я вельмі рада, што ў яго поспеху заўсёды ёсць частинка працы ўсёй вялікай здымачнай групы першай беларускай фабрыкі зорак праекту «Звёздны дилижанс». Карпінчыку адказ напісаў «Люблю тебя, мам». Усё астатняе нам з вами трэба дамаляваць у фантазіі самастойна. Спрабуйце зрабіць гэта ў каментарах. Той самы сольны альбом, які быў прызам на конкурсе Герман Тітоў, не блытайце з касманаўтам, запісаў толькі праз 5 год. Ён называўся «Айсберг». Мяркую, менавіта той, аб які шандарахнуўся творчы карабель Карпінчыка. Паспрабуйце знайсці яго ў гугле. «Звёздны дилижанс», на жаль ці на шчасце, больш не паўтараўся. Чаму? Сам Ціхановіч пра гэта казаў з пэўным прагматызмам. Беларусь невялікая, і адбіраць кожны год па 14 артыстаў, а потым кожнаму знайсці месца на эстраднай сцэне немагчыма. Мы вырашылі папрацаваць 2-3 гады з гэтымі музыкамі, а далей паглядзім, ці варта рабіць «Звёздны дилижанс 2». Магчыма, паглядзелі і вырашылі, што халера на яго. Магчыма, былі яшчэ нейкія нюансы, якія патанулі ў глыбіні летапісу беларускага шоу-біза. Галоўнае, што менавіта той самы «Звёздны дилижанс» нечакана апынуўся самым паспяховым рэаліці-шоу у гісторыі Беларусі. Як мінімум, беларуская эстрада значна амаладзілася. Можа, таму, што там не было Бузавай, а ідэолагі яшчэ не намагаліся запхнуць эфір як мага больш прапагандысцкіх наратываў. Можа, таму, што там было сапраўды шмат непадробнага і сапраўднага. Можа, таму, што людзі, якія гэта рабілі, сапраўды перажывалі за вынік і лёс гаротнай беларускай музыкі. У любым выпадку атрымалася сабраць разам таленавітых людзей і паказаць іх вам. Астатняе яны зрабілі самі. Хіба гэтага мала? Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. До сустрэчы ў міністэрстве!